Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами напішам дыктант па беларускай мове для 9 класа «Пахі лета». Записываем пасярэдзіне назву дыктанта. Пахі лета. Зараз уважліва слухаем дыктант. Лета для мяне назаўсёды прапахла альховаю карою, з якой мы рабілі кошыкі для ягад. Яно пахла суніцамі, малінамі ды чарніцамі, якімі пахлі нашы рукі, вусны і нават шапкі, у якіх назаўсёды аставаліся пачарнелыя крапінкі ад ягад. Калі мы траплялі на ягадную паляну, то добрымі кузаўкамі рабіліся тады гэтыя шапкі, а для грыбоў сарочкі з завязанымі рукавамі. Лета пахне для мяне печанымі на кастры каласамі, свежым сенам, якое яшчэ нядаўна было травою і не паспела ў пунях запыліцца. Лета – гэта воз непаслухмянага сена. На гэтай высокай, няўстойлівай капе, моцна ўчапіўшыся за вяроўкі, ляжыш ты. Ты адчуваеш нават самую маленькую няроўнасць каляіны, адчуваеш кожны невялікі каменьчык, які трапіць пад колы, бо воз пачынае тады шырока гайдацца, здаецца, вось-вось абернецца. А як замірае страх у сэрца, калі воз не зможа зноў цвёрда стаць на ўсе 4 колы? А памятаешся ўжо толькі на зямлі, засыпаны духмяным сенам. У гэтым дыктанце ёсць слова «пуня». Гэта вялікая халодная будыніна для захоўвання сена. Зараз уважліва слухаем першы сказ і пачынаем яго запісваць з чырвонага радочка. Лета для мяне назаўсёды прапахла альховаю карою, з якой мы рабілі кошыкі для ягад. Чырвоны радок. Лета для мяне. Лета для мяне. Назаўсёды прапахла. Назаўсёды прапахла альховаю карою. Альховаю карою, з якой мы рабілі кошыкі для ягад. З якой мы рабілі кошыкі для ягад. Правяраем сказ. Лета для мяне назаўсёды прапахла альховаю карою, з якой мы рабілі кошыкі для ягад. Яно пахла суніцамі, малінамі ды чарніцамі, якімі пахлі нашы рукі, вусны і нават шапкі, у якіх назаўсёды аставаліся пачарнелыя крапінкі ад ягад. Записываем. Яно пахла суніцамі. Яно пахла суніцамі, малінамі ды чарніцамі. Суніцамі, малінамі ды чарніцамі, якімі пахлі нашы рукі, якімі пахлі нашы рукі, вусны і нават шапкі.
І нават шапкі, у якіх назаўсёды аставаліся пачарнелыя крапінкі ад ягад. Пачарнелыя крапінкі ад ягад. Проверяем сказ. Яно пахло суніцамі, малінамі ды чарніцамі, якімі пахлі нашы рукі, вусны і нават шапкі, у якіх назаўсёды аставаліся пачарнелыя крапінкі ад ягад. Калі мы траплялі на ягадную паляну, то добрымі кузаўкамі рабіліся тады гэтыя шапкі, а для грыбоў сарочкі з завязанымі рукавамі. Калі мы траплялі на ягадную паляну, то добрымі кузаўкамі рабіліся тады гэтыя шапкі. А для грыбоў сарочкі з завязанымі рукавамі. Калі мы траплялі на ягадную паляну, то добрымі кузаўкамі рабіліся тады гэтыя шапкі, а для грыбоў сарочкі з завязанымі рукавамі. Лето пахне для мяне печанымі на кастры каласамі, свежым сенам, якое яшчэ нядаўна было травою і не паспела ў пунях запыліцца. Лето пахне для мяне печанымі на кастры каласамі. Свежым сенам, якое яшчэ нядаўна было травою. І не паспела ў пунях запыліцца. Проверяем сказ. Лето пахнет для мяне печанымі на кастры каласамі, свежым сенам, якое яшчэ нядаўна было травою і не паспела ў пунях запыліцца. Чырвоны радок. Лето – гэта воз непаслухмянага сена. Чырвоны радок. Лето – гэта воз
воз непаслухмянага сена. Правяраем сказ. Лета – гэта воз непаслухмянага сена. На гэтай высокай, няўстойлівай капе, моцна ўчапіўшыся за вяроўкі, ляжыш ты. На гэтай высокай, няўстойлівай капе, на гэтай высокай, няўстойлівай капе моцна ўчапіўшыся за вяроўкі, моцна ўчапіўшыся за вяроўкі, ляжыш ты. Правяраем сказ. На гэтай высокай, няўстойлівай капе, моцна ўчапіўшыся за вяроўкі, ляжыш ты. Ты адчуваеш нават самую маленькую няроўнасць каляіны, адчуваеш кожны невялікі каменьчык, які трапіць пад колы, бо воз пачынае тады шырока гайдацца, здаецца, вось-вось абернецца. Ты адчуваеш нават самую маленькую няроўнасць. Ты адчуваеш нават самую маленькую няроўнасць. Нават самую маленькую няроўнасць каляіны. Нават самую маленькую няроўнасць каляіны. Самую маленькую няроўнасць каляіны адчуваеш кожны невялікі каменьчык. Адчуваеш кожны невялікі каменьчык. Які трапіць пад колы. Які трапіць пад колы. Бо воз пачынае тады. Бо воз пачынае тады. Пачынае тады шырока гайдацца. Шырока гайдацца, здаецца. Вось-вось абернецца. Вось-вось абернецца. Правяраем сказ. Ты адчуваеш нават самую маленькую няроўнасць каляіны, адчуваеш кожны невялікі каменьчык, які трапіць пад колы, бо воз пачынае тады шырока гайдацца, здаецца, вось-вось абернецца. А як замірае ад страху сэрца, калі воз не зможа зноў цвёрда стаць на ўсе 4 колы? А як замірае ад страху сэрца? А як замірае ад страху сэрца, калі воз не зможа
Калі воз не зможа зноў цвёрда стаць. Калі воз не зможа зноў цвёрда стаць на ўсе 4 колы. На ўсе 4 колы. Проверяем сказ. А як замірае ад страху сэрца, калі воз не зможа зноў цвёрда стаць на ўсе 4 колы? А памятаешся ўжо толькі на зямлі, засыпаны духмяным сенам? А памятаешся ўжо толькі на зямлі? А памятаешся ўжо толькі на зямлі? Засыпаны духмяным сенам. Засыпаны духмяным сенам. А памятаешся ўжо толькі на зямлі, засыпаны духмяным сенам. А зараз проверяем увесь диктант. Пахі лета. Лета для мяне назаўсёды прапахла альховаю карою, з якой мы рабілі кошыкі для ягад. Яно пахла суніцамі, малінамі ды чарніцамі, якімі пахлі нашы рукі, вусны і нават шапкі, у якіх назаўсёды аставаліся пачарнелыя крапінкі ад ягад. Калі мы траплялі на ягадную паляну, то добрымі кузаўкамі рабіліся тады гэтыя шапкі, а для грыбоў сарочкі з завязанымі рукавамі. Лето пахне для мяне печанымі на кастры каласамі, свежым сенам, якое яшчэ нядаўна было травою і не паспела ў пунях запыліцца. Лето – гэта воз непаслухмянага сена. На гэтай высокай, няўстойлівай капе, моцна ўчапіўшыся за вяроўкі, ляжыш ты. Ты адчуваеш нават самую маленькую няроўнасць каляіны, адчуваеш кожны невялікі каменьчык, які трапіць пад колы, бо воз пачынае тады шырока гайдацца, здаецца, вось-вось абернецца. А як замірае ад страху сэрца, калі воз не зможа зноў цвёрда стаць на ўсе 4 колы? А памятаешся ўжо толькі на зямлі, засыпаны духмяным сенам. Паважаныя дзеці, спадзяюся, дыктант вы напісалі добра. Зараз на экране з'явіцца сам тэкст для яго праверкі. Калі ласка, звяртайце ўвагу не толькі на арфаграфію, але і пунктуацыю.
Спадзяюся, дыктант вы написали добра. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу!